У телеефіри «Свободи. Вольна студія» і я, Міхась Скобла, вітаю вас. Во всім світі що більшу популярність набивають воєнно-історичні реконструкції. Відбуваються вони у Білорусі на так званій лінії Сталіна, але під строгим ідеологічним контролем. Що там можна показувати, а що ні? Моїм гостем історик Ігор Мельников. Ігор, вітаю вас. Наша гутарка буде проходзіць так у суправаджэнні вось гэтага пясочнага гадзінніка, каб мы не вельмі захапляліся размовай. Аўтэнтычна. Так. Вось вы не толькі прафесійна займаецеся гісторыяй, але яшчэ і ўзначальваеце групу ваенных рэканструктараў. Вот я ведаю, што апошнім часам вам поступила адмова удзельнічаць у паказе на афіцыйны дзяржаўны дзень незалежнасці. Што вы там хацелі паказаць на гэтай лініі Сталіна і чаму вам адмовілі? Ну, мы ўжо сапраўды некалькі разоў удзельнічалі. Мая група вайскова-гістарычнай рэканструкцыі беларусаў войску польскім, яна існуе ўжо 5 гадоў на тэрыторыі Беларусі. Гэта галоўным, асноўным беларусы, але таксама прадстаўнікі іншых краін у нас ёсць чальцы. Мы займаемся рэканструкцыяй у асноўным войска польскага, так і да ваеннага, як і вось дывізіі Касцюшка. Касцюшка гэта дывізія, якая фарміравалася на тэрыторыі Савецкага Саюза і прымала ўдзел у Другой сусветнай вайне, вялікай айчыннай вайне ў складзе савецкага войска. Вось некалькі разоў, ўжо некалькі гадоў запар мы ўдзельнічалі на лініі Сталіна гісторыка-культурным комплексе, як жаўнеры менавіта дывізіі Касцюшка. Вось паказвалі там гэтую дывізію, хлопцы добра апрануліся, знайшлі, пашылі гэтую уніформу аўтэнтычна. Дывізія, дарэчы, была такая шматнацыянальная, і беларусы, і рускія, і габрэі, і палякі таксама. А колькі беларусаў там было? Досыць шмат, таму што палякаў не хапала, і таму павінны былі выцягваць. Я проста ведаю, што пасля пачатку Другой сусветнай вайны у палон трапіла 70 тысяч беларусаў. Не зусім карэктна. 70 тысяч беларусаў апынулася ў складзе войска польскага, войска Другой Рэчы Паспалітай на пачатку Другой сусветнай вайны і змагалася з нацыстамі. 70 тысяч. Але колькі трапіла ў палон, тут цяжка сказаць, таму што частка апынулася ў нямецкім палоне, частка апынулася ў руках, напрыклад, савецкіх улад, і пазней радавых адпускалі дадому, афіцэраў іх арыштоўвалі. Гэта не 70 тысяч. Так быў адпушчаны дадому, дарэчы, Ян Кабрыль. Дарэчы, так. Ну, такі ўдзельнічаў у абароне Вестэрпляты і халя. Скажыце, Ігар, хто ўваходзіць у гэтую вашу групу і што вы рэканструюеце? Досыць розныя людзі. Я прафесійны гісторык, як вы сказалі, як кандыдат гістарычных навук, чалавек, які займаецца і гісторыяй, і прафесійнай, і праз журналістыку, праз свой сайт, дарэчы. Але гэта людзі і кіроўцы, і людзі, якія ў дзяржструктурах працуюць, гэта і этнічныя беларусы, этнічныя палякі, і прадстаўнікі розных нацыянальнасцяў. Тыя людзі, для якіх неабыякава гісторыя, гісторыя Беларусі, таму што гэта даваеннае войска польскае, гэта дывізія Касцюшка, напрыклад, гэта не толькі польская гісторыя, гэта і наша беларуская гісторыя, частка, вялікая частка нашай беларускай гісторыі, пра якую, дарэчы, шкада, але грамадства беларускае не памятае. Вы ж недзе і за мяжу выязджаеце з гэтымі паказамі, так? Ну, досыць часта дзейнічаем у розных рэканструкцыях, у той жа Польшы, у Літве таксама, Украіна. Ось аднойчы ў Польшчы вы паказвалі слуцкіх паўстанцаў, слуцкую брыгаду Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось гэта, як мне здаецца, паказваць і цікава, і спазнавальна, і патрыятычна. Але вы часам на некіх паказах то ў форме польскага афіцэра, то ў форме афіцэра расейскай, ў форме афіцэра арміі Расейскай імперыі, то ў форме афіцэра чырвонай арміі. І нават афіцэр НКУС. І нават афіцэр НКУС. Вас гэта не бянтэжыць выконваць самахоць па ўласнай волі ролю акупанта. Справа тым, што рэканструкцыя і палітычныя погляды, гэта дзве розныя рэчы. Тут справа такая, што трэба проста ведаць гісторыю і паказваць яе. Калі была адзін бок, напрыклад, тыя ж самыя савецкія жаўнеры, ці тыя ж самыя войска польскае, якое змагалася супраць нацыстаў, то па іншым баку павінны быць жаўнеры, якія былі апрануты ў форму альбо вермахта, альбо нават СС, прыступнай арганізацыі, злачыннай арганізацыі. Але гэта гісторыя. І чалавек, які апранае той ж самы мундзір нямецкі, ён не з'яўляецца нацыстам, нават мундзір СС.
Ён не з'яўляецца, не становіцца нацыстам. Ён проста паказвае гэтую гісторыю. Ён паказвае гісторыю гэтага войска. Ён паказвае, як яна, якая мела дысцыпліну, якая яна была добра падрыхтавана і як яна змагалася. І што гэта быў добры, моцны вораг, якога, дарэчы, перамаглі. Што тычыцца акупант, не акупант, гэта частка гісторыі, варта паказваць. Калі мы, напрыклад, на той ж самай лініі Сталіна выйшлі ў мундзірах даваеннага войска польскага, кінуліся да нас 300 чалавек гледачоў, не да бальшавікоў, не да немцаў, а да нас кінуліся і пачалі. А ў мяне бабка ваявала, у мяне дзед ваяваў, у мяне здымкі ёсць. Я сабраў тады досыць шмат інтэрв'ю розных людзей, якія расказвалі пра сваіх бацькаў. І вось гэта наша форма, наша вось мундзіры не беларускія, ну бо не было беларускага войска ў той час. Але яна так дала магчымасць людзям узгадаць гэтую гісторыю і узгадаць, што, ну, вось гэтая частка старонка. Такое пытанне чыста псіхалагічна. Вам аднолькава утульна ў форме слуцкага паўстанца і ў форме афіцэра НКВД? Асабіста, вот, чыста. Ну, скажу так, што безумоўна ў нашым беларускім мне бліжэй. І, напрыклад, калі вось я апранаю таго ж мундзір радавога войска польскага, я апранаю, напрыклад, мундзір афіцэра СС, гэта іншыя ўражанні, напэўна, іншыя ўражанні. Мундзір афіцэра СС гэта Хуга Бос, гэта супер добра зроблена. Але гэта не толькі прагажуць гэтыя яшчэ гісторыі, трэба ведаць гэтыя злачынствы, гэтыя факты. І трэба ведаць мужнасць жаўнера, напрыклад, таго ж войска польскага ці слуцкага стральца. Добра, Ігар, калі вы гаварылі, мне ўспомніліся радкі Ніла Гілевіча з ягонай паэмы «Сказ пра лысую гару». Пра адпаведнасць формы зместу не дбаць пры гэтым не маглі, паколькі ўсе былі маэстра і тэарэтыкі былі. Вось давайте паглядзім, якія рэканструкцыі адбываюцца ў музейным комплексе «Лінія Сталіна». Чынам за родзіну, за Сталіна крычаць тыя, хто ідзе ў атаку. Вось як вы, Ігар, ставіцеся да таго, што ўсе гэтыя ваенна-гістарычныя рэканструкцыі, яны выкарыстоўваюцца сёння ў пэўных палітычных мэтах, ну, якія яўна, скажам так, антыбеларускія? Вельмі адмоўна ставлюся. Не трэба маніпуляваць рэканструкцыяй гісторыі, выкарыстоўваць яе менавіта ў палітычным кантэксце. Трэба ведаць гісторыю, трэба паказваць гэтую гісторыю і, ну, цэласна ў вугле ў комплексе паказваць, расказваць. Ну, калі крычаць за родзіну, за Сталіна, так мы ведаем гісторыю, нам ветэраны расказвалі, мае дзеды расказвалі, ну, досыць падрабязна, што, ну, хадзілі ў атаку з крыкам «Ура!», але за Сталіна яны не хадзілі. Ветэраны, якія напісалі успаміны свае таксама ўзгадывалі, што яны хадзілі ў атаку не з крыкам «Ура!», а хадзілі, змагаліся за сваю краіну, за сваю айчыну. Ніколі не чуў крыкі за Сталіна. Той жа Васіль Быковін пісаў пра гэта. Дакладна. Той жа Віктор Астафьев, фронтавікі, якія былі на перадавой. Ігар, я вось звяртаю вашу ўвагу, што наш гадзіннік паказвае, што палова нашай перадачы ўжо прайшла. І як пісаў Міхась Стральцоў, і болей чым імгненне не прыме вечнасць ад цябе, але я думаю, што яшчэ тых імгненняў, якія засталіся, хопіць, каб пагаварыць пра ваенна-гістарычныя рэканструкцыі. Давайце паглядзім яшчэ адзін фрагмент вайны, такой, якой яе сёння паказваюць на лініі Сталіна. Shoot!
Ігор, ось як ми чулі, нехто на білоруській мові за кадром проклинає партизанів, поліцаї носять біло-червоно-білі пов'язки. Ось я пригадую, що у фільмі Михайла Пташука «Знак бяди» по відомій оповісті Василя Быкова, там у поліцаїв зовсім інші пов'язки. Звичайно, питання, білі опаски. Ну. Питання вже вам як історику, де ж правда? Знову таки маніпуляція, на жаль, коли не показують, ось, а сучаснюють цю політику, ось, біло-червоно-білі символи, не сучасні біло-червоно-білі символи, притягують туди. І, до речі, я дуже часто спрачаюся, коли кажуть люди, що ось, це ж нацисти використовували. Так, використовували нацисти, але символ-то з'явився задовго до нацистів. І не варто тільки зв'язувати з окупацією нацистської. І знову таки, по партизанам ми так само відомо, що це неоднозначна історія. Так, люди було змагалися досить мужно. Але, наприклад, у моєї же книжці є оповідання, успоміни, не оповідання, а історичний розказ, ось, успоміни гэтага партизана, який описував, що ось він заходив у вёску і був здивлений, чому його місцеві люди стріляють. А він прийшов просто взяти ось нечто поїсти. Чоловік, який не з Білорусі, чоловік, якого заслали там откуда-то і так далі. Це правда, але справді, це історичний документ, його успоміни у мене є. То бок, поліцаї ніколи не носили біло-червоно-білих опоясок, і те, що сьогодні показується на лінії Сталіна, це, ну, абсолютно не відповідає правді. Опоясок не було біло-червоно-білих, справді. Але були, безумовно, форма, уніформа білоруської краєвої оборони, де були білоруські символи, наприклад, кокарда з символом погоня. І, до речі, хлопці є, які реконструюють білоруську краєву оборону і приймають уділ не тільки в реконструкціях у Білорусі, але і там. Але з їх роблять ніяких там чіпенців, колаборантів і так далі. Ну, колаборанти, але з другого боку, люди, які вірили у Білорусі, які змагалися за Білорусь, по-своєму, безумовно. Безумовно, варто пам'ятати, що частка гэтых людей приймала удел у карних операціях. Це факт, об'єктивний факт. Але знову-таки, варто пам'ятати, що не усі. І коли чоловік, наприклад, іграв, викладав у школі по-білоруску, і його записали у нацистські пособники, і він був просто наставником, то він не був злочинцем військовим. І це так само варто казати і розказувати. А про це не розказують, на жаль, сьогодні. Ігор, ось на гэтых показах, на той же лінії Сталіна, там бывають... Реконструкціях. Там бывають тисячі і тисячі людей. Так. І виходить, що вони бачать якби неправду, ну, отримлюється об'єктивно, що від гэтых реконструкцій, ну, є просто шкода. Не сказав чи би не так. Чи не спробували ви ніяк поміняти цю ситуацію, ну, беручи удел там? Я лічу, що ідея була і є добра. Варто показати про реконструкцію цю історію. Димліку на лінії Сталіна. Як визволяли Білорусь? Як чекали? Справді, я розмовляв з людьми і на заході Білорусі, і на сході Білорусі, зі старими людьми. Вони пам'ятали, що вони чекали цього визволення. Але знову-таки... Правда такая, что война – это жесткая ситуация, и не все там однозначно было. И варто в этот контекст, скажем так, Червоной армии и немцы додавать некие иншие мотивы. Как мы, например, додаем про мундиры войска польского, про некие иншие мундиры. Так само, ну, например, контекст Первой Советской войны, вы узгадали его, але в Беларуси так само робится реконструкция Первой Советской войны. Але я завсюду подкресливаю, нам варто показывать не только героизм армии империи, Романовых, але трагедію Білорусі, коли полова Білорусі була випалена гэтай войной, коли те ж самі русські жаўнеры палили вёски, коли отступали, була тактика випаленой землі, не покидать нічого немцам. Это так само була правда. І було так само, було б так само мужнасць, коли там Сморгонь трималася мужна. І... Але знову-таки, ну, треба ўсё комплексі показывать, не вырывать з контекста некоторые моменты і схвалять там, ті то імперію царскую, ті то советские моменты. Скажите, а ось, коли вы брали удзел у гэтых рэканструкцыях на лініі Сталіна, вам неяк прадпісвалася, што вы павінны рабіць, што павінны крычаць? Не. Ёсць сценар. Паводле гэтага сценару ўсё дзеецца. Чалавек ведае, яго група ведае, куды ім трэба выйсці і што трэба рабіць. Гэта не толькі на лініі Сталіна, гэта паўсюдна. І ў Польшы, і ў Расіі, і так далей. Але што крычаць, як сябе паводзіць у гэты момант, гэта сам вырашае сябе рэканструктар. Ну, напрыклад, на рэканструкцыя пад Млавай. Мы ўжо 5 гадоў ездзім пад польскі горад Млава, дзе змагалася 20-я дывізія войска польская, беларуская, неафіцыйна называлася. Яна з Баранавічаў была. З якімі баявымі воклічамі ура! Ішлі ў атаку?
«Ура!» кричали. І навіть смат білорусов, які там були у тим війську, вони не всі ведали польську мову, вони не всі команду ведали. І ми зробили цю реконструкцію з білоруським акцентом. І йдуть білоруські пісні про литвінов, і йдуть білоруські оповіди, і самі організатори розказують, що гэтая битва у значній ступені білоруська. І білоруси, полічуки, вони змагалися досить мужно. А ми там на битві, безумовно, кричимо по-білоруску, і розмовляємо по-білоруску, і показуємо, гэта не польський акцент, але гэта не суперечить полякам. Яны гэта розуміють, їм гэта нормально. На жаль, час хутка бяжыць, як і вось пясок у нашым гадзінніку. Вось коротка, вайсковая форма, вайсковы рыштунак, некая зброя, муляжыць і сапраўдная. Усё гэта, трэба думаць, вельмі дорага каштуе. Вось пытанне, дзе сёння, у якім ателье у Беларусі можна пашыць форму польскага афіцера ці слуцкага паўстанца? Ну, гэта не ателье, безумоўна. Ёсць фірмы, якія гэтым займаюцца. У Беларусі такая фірма ёсць, а ёсць такія фірмы ў Польшы, ў Расіі, безумоўна. Гэта не танна. Але ніхто на рэканструкцыі не будзе бегаць у аўтэнтычных рэчах, тых, хто захаваліся з таго часу. Гэта музейныя экспанаты. А людзі шыюць усё заново, і, безумоўна, яны збіраюць грошы на гэта ўсё. Ну, дзякую Богу, у мяне ёсць добрая калекцыя, але кожны так рэканструктор мае 1-2 мундзіры, і з іх карыстаецца. І хіба апошняе пытанне. Калі б вам, Ігар, далі поўную волю, і ўсё неабходнае ў патрэбнай колькасці, войска, там, форму, зброю любую, якую ваенна-гістарычную рэканструкцыю вы паказалі б на сапраўдны дзень незалежнасці Беларусі? Я бы просто зрабіў гістарычны парад, які робіць, напрыклад, зараз на 3 ліпеня ці на 9 траўня, але ў парадных каробках пусціў бы рэканструктараў у мундзірах беларусаў. Напрыклад, Вялікае княства Літоўскае, напрыклад, БНР, і таксама Чырвоная армія, няма праблемы, і таксама войска польскае. Гэта некалькі парадных каробак, так як мы, напрыклад, рабілі на дзень войска польскага ў Варшаве, калі пайшлі украінцы ў арміі галіцыйскай, у мундзірах арміі галіцыйскай, калі пайшлі слуцчакі ў мундзірах. Мы прайшлі па цэнтру Варшавы перад кіраўніцтвам польскай дзяржавы. Яны нас шанавалі, было вельмі прыемна, але мы былі ў беларускіх сімвалах, мы ішлі так. Усю гісторыю беларускай вайсковай справы паставіць у рэканструкцыі, у парадзе, у гэтых каробках і паказаць, як выглядала форма і што рэканструктары сучасныя шануюць гэтую гісторыю. Дзякуй, Ігар. Пра ваенныя гістарычныя рэканструкцыі мы сёння гутарылі з кандыдатам гістарычных навук Ігарам Мельнікавым. У тэлеэфіры «Свабоды» была перадача «Вольная студыя».